Прывітанне, мае паважаныя сябры! Сёння з вами мы даведаемся пра метафору. Слова ў мастацкім творы не толькі расказвае, але і паказвае, малюе карціны жыцця, выяўляе пачуцці герояў, перадае стан душы аўтара. Нават у штодзённым жыцці мы гаворым: жыццё ідзе, гады бягуць, рабіна гарыць, вецер вые, салодкі сон. Параўнайце: чалавек ідзе, дзеці бягуць, вогнішча гарыць, воўк вые, салодкія цукеркі. Мы ўжываем словы не ў іх прамым значэнні, а ў пераносным. Нібы пераносім якасці, прыкметы, дзеянні з адной з'явы на другую, падобную да яе. Гэта метафоры. Метафора – гэта перанясенне уласцівасцей адной з'явы на другую, чым-небудзь падобную на яе. Метафоры вельмі блізкія да параўнанняў. У параўнанні заўсёды відаць, што з чым супастаўляецца, а ў метафоры параўнанне нібы схавана, стоена, пра яго мы толькі здагадваемся. Метафора выглядае як скарочанае параўнанне. Гады плывуць, як вада ў рацэ. Дзень гарыць, як яркае вогнішча. Горкі лёс, як цыбуля ці як палын трава. Жалезны характар, цвёрды, як жалеза. Прыгадаем радок Максіма Богдановича: «У небе ціха зоркі расцвілі». У нашым уяўленні адразу паўстаюць зоркі, што на вачах расцвітаюць, як цудоўныя кветкі. А вось як перадае чароўнасць, непаўторнасць песні жаваранка Якуб Колас. Снуючыся высока ў небе, раняла птушка мяккія, ласкавыя мелодыі, сатканыя са звону срэбных струн, з булькання лясных ручайкоў, з зумкання пчаліных крыльцаў, шолаху красак. Чароўная мелодыя песні, нібы дзівосная, лёгкая, надзвычай далікатная, казачна прыгожая, празрыстая тканіна. Метафора – адзін з самых распаўсюджаных тропаў. Троп – гэта ўжыванне слова ў пераносным значэнні. Метафора вельмі кароткая, сціслая па форме і разам з тым вельмі ёмістая, багатая па сэнсе. Літаральна 2-3 словамі метафора стварае яркі мастацкі вобраз. І з вачэй усмешкі сыплюцца на снег. Метафору немагчыма пераказаць, перакласці на звычайную мову, бо знікне сам вобраз, страціцца яго чароўнасць, непаўторнасць, зменіцца таксама і сэнс выказвання, згубіцца аўтарскае пачуццё. Метафоры – своеасаблівыя загадкі ў мастацкім творы. Яны робяць мову яркай, жывой, вобразнай, дапамагаюць глыбей уявіць прадмет, з'яву, выявіць думку, пачуццё, стан душы аўтара. Вось такія цудоўныя метафоры. Да пабачэння, сябры, да сустрэчы!